Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваць мы самыя актуальныя падзеі будзем з маім шаноўным госцем, палітычным аглядальнікам Радыё Свабода Юрыем Дракахрустам. Добрый дзень, спадар Юры. Добрый день, Зміцер, добрый день, гледачы Еўрарадыё. Спадар Юры, тут я трошечку паламаю нават свой сцэнар. Ну, правда, вы яго і так не ведалі, я вас ведаеце. Усё для вас такое нечаканае і спантаннае, але вы прафесіянал, справіцеся з усім. Вядома стала, што учора на рэгістрацыю у выбарчую камісію па выбарах у Координацыйную раду падалі першы спіс. Еўрапейская Беларусь. Та самае. Як вам падаецца, ці варта чакаць нейкай, як гэта кажуць, движухі? Як вы ввогуле ацэньваеце усю гэтую сітуацыю і фактычна, што как бы спіс, ну, как з мінулых выбараў, ну і ввогуле лічылася, што вось гэты спіс, гэта фракцыя, гэта такая праофісная, праціханаўская. Тое, што яны першыя падаліся, гэта што азначае? Ну, гэта дэманстрацыя таго, што Ціханаўская станоўча, у прынцыпе, станоўча ставіцца да гэтых выбараў, да Координацыйнай рады, бо ёй раней падчас мінулых выбараў накідалі, што закідалі, што яна, маўляў, па сутнасці як бы байкатуе, ігнаруе, не хоча, каб гэтая рада была. Ну, а зараз вот гэтая фракцыя яе прыхільнікаў як бы дэманструе, не, мы вот першыя, мы як бы станоўча да гэтага ставімся. Але ўвогуле, ці ёсць у вас нейкія спадзевы, што Координацыйная рада нават у тым фармаце, з тым, ну, как бы мінімальным, але там нейкім там магчымасцямі для дзейнасці зможа праіснаваць далей? Такое адчуванне, што яны разгублялі ўсё, што было ў Координацыйную раду закладзенае цягам вось гэтых апошніх 4 гадоў. Ну, праіснаваць-то они могуць. Ведаеце, як я памятаю, адзін дасціпнік жартаваў наконт беларускай палітыкі яшчэ даўным-даўно. Ён казаў, што у беларускай палітыцы нічога не памірае, бо і не жыве. Вось. Так вось, я думаю, што рада, безумоўна, будзе існаваць, але ці стане она нейкім істотным, заўважальным суб'ектам палітычнага працэсу, цяжка сказаць, складана. Вы маеце рацыю, в прынцыпе, даволі скептычныя да гэтага стаўлення. І вот мы напрыканцы году рабілі апытанне экспертаў, колькі, вот, на ваш погляд, возьмуць удзел у травеньскіх выбарах у Координацыйную раду. Ну, все казалі даволі асцярожныя. Прагнозы давалі, ну, да 10 тысячаў. Да, 10 тысячаў. А зараз мы чуем прагнозы так авогуле, можа пару тысячаў. Я нагадаю, што на мінулых выбарах 6723, нават лічбу запомніў. Вось. Ну, это зразумела не шмат, таму што і это вынік не толькі пераследу з боку уладаў, пагрозаў, але і так выглядае настрояў у грамадстве і ўнутры краіны, але, дарэчы, і ў дыаспары таксама. Былі гіпотэзы пра тое, што калі вот як бы палітвязні, якія выйшлі з-за кратаў, такія знакавыя палітвязні, в этом возьмуць удзел, может быть, это як бы выкліча большую цікавасць, але ну, я так разумею, што альбо з іх вуснаў мы чуем адмоўны адказ, скажем, ад Калеснікавай, которая сказала, што не, я не буду в этом удзельнічаць, альбо такія, ну, я подумаю, не ведаю, хотя уже час, уже все, трэба падаваць як бы гэтыя спісы. Вот. Але і Бабарыка так кажа, што ну, не ведаю, я подумаю, там Мацкевіч таксама не вызначыўся, Севярынец, здаецца, таксама. То есть какого-то, вот, ведаеце, люди вышли за кратаў, і вот они долучыліся да палітычнага працэсу ў выглядзе выбараў ў Координацыйную раду.
Ну, мягко кажучи, этого не отбывается. Вот. Ну и все это отбывается на тле вядомых нам падзеяў, як бы вот то фракцыя воля цалкам выйшла ў мінулым годзе са складу, сёлета вот літаральна там пару тыдняў, здаецца, фракцыя беларусы Егорова Прокопьева таксама выйшла цалкам. Да, и, дарэчы, Прокопьев сказал, что я в наступный склад не пойду, и Кравцов сказал, что не пойду. Ну, вот як бы весь этот контекст, як бы, ну, что называется, поспехаў людям, и это цікавае мерапрыемства, як бы, идея и форма, але, ну, вот это вот реальность. Давайте трошечку да іншых яшчэ падзеяў і можа быть я вот гэтую тэму наколькі ўсё ж таки магчыма змена палітыкі Еўросаюза да рэжыма Лукашэнкі, да яго самого, пачну трошку здалёк. Днямі на сайце Цэнтра новых ідэй з'явіўся матэрыял, які называецца так: як беларусы ставяцца да перамоваў захада з Мінскам і зняццю санкцый. Такі матэрыял не даследчы, матэрыял чыста журналістскі. Супрацоўнік Цэнтра новых ідэй узяў ужо не новыя даследаванні, якія праводзілі iSense у свой час і Chatham House Астапені, узяў звесткі, вот якія падыходзяць, ну ці якія былі патрэбныя, вот каб адпавядалі тэме, закладзенай у загалоўку, ну і прапісаў пра тое, якія ў адпаведнасці з гэтымі даследаваннямі настроі ў беларускай грамадстве датычна тэмы адносінаў перамоваў захада з Мінскам. Ну, безумоўна, як і варта было чакаць, паводле звестак iSense 63% мяркуюць, што Еўросаюзу варта пачаць дыялог з цяперашнім кіраўніцтвам Беларусі. Ну, не ведаю, там пытанне на тое, на такое пытанне, ці варта Лукашэнку задарваць запінкамі там ці яшчэ чым-нибудь, такого пытання не было, але па выніку толькі 14% супраць таго, каб вот палітвязні выходзілі на волю. І я калі пабачыў гэты артыкул, я калі пабачыў, ну как бы бачым тое, што адбываецца ў палітычнай сферы, так адразу такая думка, супадзенне, так актывізаваўся ў гэтым накірунку не толькі Кавалеўскі і яго кааліцыя за вызваленне палітвязняў, але ў гэтым накірунку працуе Марыя Калесніка, у гэтым накірунку таксама задвигае тэзы Віктор Бабарыка. Ну, а ЦНІ, в прынцыпе, как бы таки трошечку бабарыканская такая структура, то бок все складаецца на тое, што рыхтуюць грамадскае меркаванне як беларусаў дыаспар, ну так і можа быць беларусаў унутры Беларусі, да таго, што ну варта у гэтым накірунку думаць, варта у гэты накірунак как бы і палітыкаў скіроўваць таксама. Ну, ведаеце, хто там да каго, да чаго как бы кіруе, мне здаецца, может быть, не самая цікавая тэма, а мне здаецца, больш цікавая тэма — это сапраўды, што думаюць беларусы. Не абавязкова іх думкі, як бы это, што называецца, фактор, які вызначае палітыку, ён, дарэчы, не абавязкова вызначае і ў Менску. Лукашенко таксама, мягка кажучы, не заўсёды лічыцца з народнай думкай, так і в апазіцыі. Таксама не абавязкова апазіцыйныя лідары вось як бы паслухмяна следуюць за тым, куды схіляецца грамадская думка. Але што тычыцца як бы вот куды ж яна схіляецца, гэтая думка, то тут варта адзначыць як бы некалькі фактараў, тэндэнцыяў. Ну, па-першае, ва ўсім свеце я вот не магу назваць краіну, дзе адносна этой краіны вводзіліся бы санкцыі, асабліва эканамічныя, якія закранаюць інтарэсы многіх людзей, мільёнаў, можа, людзей, каб народ пляскаў ладкі: о, класна, ввели санкцыі, дзякуй Богу, нарэшце, так бы мовіць, поставили этот режим на колени. Ну, поверьте, редко-редко, где такое бывае. Я
памятаю нейкія размовы часоў салідарнасці, скажем, пасля 81-го году, ну не пляскалі ўладкі палякі тады з санкцыям, і салідарнасць якраз крыху от этого пытання дыстанцыянавалася. Они казалі, что ну да, мы супраць камунякаў, супраць рэжыму, ну Захад вёў санкцыі, ну это его выбор. Вот. Это один момент. Другі момент. Зараз апытанні, прычым розныя апытанні, не толькі як бы спрыяльныя там Бабарыку і іншым, фіксуюць стан апатыі беларускага грамадства. Вот оно не мобилизованное. И тому ему як бы вот вставать як бы на это самое, на такую позицию, что Захад повинен душить, тиснуть на Лукашенко. Ну, коли у тебя настрой такой вот, что называется, млявый, то навряд ли ты так будешь. И еще один фактор, уже такі довготерміновий беларускі, і зноў які фіксуецца в апытаннях, трэба з усімі сябраваць. З Расіяй сябраваць, з Украінай сябраваць, з Захадам сябраваць. А як адно з другім спалучаць? Ну так. Ну вот такое беларускае. Не трэба ні з кім сварыцца. И в этом смысле вот эти отказы, типа, повинен Захад размовлять, ну, конечно, повинен. Тому что с усими треба, и с Путиным размовлять, и с Зеленским, и с Трампом, со всеми треба размовлять. Ну, это вот, принамсі, это довольно моцный такі импульс в белорусском громадстве, значная частка людей так бачить свет белорусов, и причем заўсёды. Але вот зараз вот это сполучение и санкции, и, я кажу, вот эта апатия, ну, тому такие выники, ну, принамсі, я в них могу поверить. Вот они не суперечаць, як бы, всему, вот, что, например, я ведаю про белорусское громадство, про белорусов. Ну гэта сапраўды так, але ну ёсць некалькі такіх удакладненняў. Ну да прыкладу, вось глядач пад нікам Максім піша: дык мы ж не ведаем, чаго насамрэч хочуць беларусы, спытайце іх можа. Ну вось сацыолагі спыталі. І ну здаецца, наколькі на вашу думку можна верыць гэтым сацыялагічным апытанням? Мы прывыклі ставіць там пад сомневы, там троліць Астапеню таго ж самага, што ты там панараспытаваў, что-то странноватое у тебе нейкая там і методологія, ўсё астатняе. Ну але тут і iSense ёсць, і іншыя такія лабараторыя таго ж самого Вардамацкага. Усё ж такі, ці можем мы давяраць гэтым звесткам, ці толькі таким паадчуваннем? Ну, па-першае, я лічу, што можна, і параўнанні з вынікамі розных апытанняў у розных, дарэчы, краінах свету, таксама в аўтарытарных, сведчыць пра тое, што принамсі нейкую частку рэальнасці, а пытанні нават в аўтарытарных краінах як бы яны адлюстроўваюць. Пацверджаннем скосным гэтым з'яўляецца тое, што, ведаеце, ну, часам пра такія апытанні гавораць. Якія апытанні ў концлягеры? Слухайте, ну вот задаюць людям пытанне. В Беларусі размясцілі ядерную зброю. Вы за? Это инициатива Лукашенко. Лукашенко сказал, что нам трэба ядерная зброя, что она нас обороняет от ворогов. Дякую русским братам. Якія отказы белорусов? 80%. Не трэба. Так які концлягер, пробачьте. Начальник лягера сказал, что трэба, а 80% говорит нет. Так что сказать, что тут, так сказать, все скованные страхом, а где вот страх, когда дают отказ на такое пытание. Так что, як бы, я не згодны з этими аргументами, что апытанні показывают только страх. Але мне здаецца, еще больше такое істотное, как бы, фактор, это, а якая альтернатива? Добра, апытанне кепские, а что правдивое? А правдивое, я вот в Фейсбуку прочитал, что вот все мои сябры в Фейсбуку, яны супраць. Или там, я потелефоновал в Минск своему знакомому, и он сказал, что вся Беларусь готова повстать супраць Лукашенко. Ну, калі кагосьці такое задавальняе, калі хтосьці робіць высновы на падставе гэтага, ну, прабачце, я лепш буду глядзець тады дадзеныя Астапені. Якія, прынамсі, як бы, такие, как бы, больше складанные, чем вот такие отказы. Я прочитал в Фейсбуку, у меня все сябры в Фейсбуку за, ці супраць, неважно.
ну, это полная лухта, вот на мой погляд. Вот. Так что, ну, вот так. Ну і ёсць яшчэ тады другі бок. Мы апошнім часам некалькі разоў я чуў гэты аргумент у інтэрв'ю Марыі Калеснікавай, калі там задавалі пытанне пра як весці перамовы там з Лукашэнкам, яна адказвала: а мы ведаем, што хоча Лукашенко, вот мы ў яго спыталі, што ён хоча, каб вот неяк наладзіць там, вот якія ў яго патрабаванні. Слухайте, ну вот, а мы што, сапраўды не ведаем, якія ў яго так жаданні, патрабаванні там і вот ввогуле яго пазіцыя па гэтых пытаннях? Ну, збольшага, конечно, ведаем, але мы, дарэчы, не ведаем адзін важны момант. Што он хоча за это? І дакладней, чым ён гатовы заплаціць. Хоча ён, па сутнасці, чаго? Ну, хоча, па-першае, прызнання, запанак, так бы мовіць, слова про тое, што там класны лідар Беларусі, ведаеце, класны. Вот. Каб это все сказали. Каб приезжали, каб потискали руки. Хочется, конечно, чтобы санкции прибрали, а еще лепш, каб гроши платили, там, инвестиции, а то тут инвестиции одни русские да китайцы, что не вельми зручно. Вот. Ну, я думаю, что по сутности вот эти две опции, каб так сказать, русским братам сказали, что ну вы уже как бы вот коли хочете скушать Беларусь, то это кепская идея. Как сказали это в Брюсселе, в Вашингтоне и так далее. Ну, вот что хочет ён. А что ён готовы за это дать? Скажем так, вызваляць палітвязняў ён, в принципе, готовы. Той колькасці, іншай колькасці, гандлявацца. Ці гатовы ён па вялікім рахунку, што называецца, адкаціць в сэнсе рэпрэсіяў, спыніць рэпрэсіі? Можа быць і так, но это пытанне. Пакуль, як мы бачым, вот як бы апошнія справы там, і супраць Хаменкі суд, і вот Гаюн працягваецца, і вот зараз выдаўцоў, пакуль не... Ну, этого не адбываецца по факце. Вот. Але, ведаеце, вот, на мой погляд, нейкі аргумент, якім магла б апераваць Калеснікава, гэта прэцэдэнт. Ну, справа ў тым, што вот мы не в безвоздушным прастранстве існуем. Быў 8-й год, быў 16-й год. І тады Лукашенко, па-першае, вызваляў палітвязняў, а па-другое, спыняў рэпрэсіі, такі спыняў рэпрэсіі. І яны, вось пасля 16-го году, ну, яны, прынамсі, на крымінальным узроўні, каб людзей сажалі ў турму па крымінальных тэрмінах, ну, іх не было. Так, была там справа Белта, і была справа Белага легіёну, і была справа па маршах недармаедаў, але вот да крыміналкі не даводзілі. То есть была нейкая джентльменская дамова Лукашэнкі з Захадам, з Еўропай, вот. Тады ў Менску не стаялі натаўскія танкі, значит, была нейкая дамова. Ці магчыма яна зараз? Ну, можна спрачацца. Но прынамсі, вот, как бы, калі мы абапіраемся на рэальнасць, то вот так. Вот я читаў дзесьці днямі пытанне ад Белпола, такое крыху рытарычнае. Но вот а чаму Лукашенко спыніць рэпрэсіі? Господарство, в 16-м годзе вы служили там, вы были на тым баку. Так вот у меня пытанне до вас. Вы тады свайму начальству задавали пытанне, а чаму мы спынілі рэпрэсіі? І што вам адказвалі? Вот мне цікава. Ну што-то, напэўна, адказвалі, какое-то тлумачэнне было, што пасля 10-го году рэпрэсіі былі, а пасля 16-го спыніліся. Чаму? Ну, добра, я бы вот хотел узнать этот отказ на это пытанне заднім лікам. І, магчыма, адказ на тое пытанне датычна 16, 17, 18, 19 года будзе адказам на цяперашняе пытанне Белпола. А чаму Лукашенко спыніць? Таму ж, чаму спыніў тады? Вот адказ кароткі.
Ну тут можно, конечно, да, разважаць і про ўзровень і про пагрозы і про ўсё астатняе. Ну але давайте трошечку далей. Вот, дарэчы, реакция на ваши словы. С одного боку просто Джек піша: я за отмену санкций, я тут живу, мне будет только хуже, но требования Евросоюза просто власть не выполнит, она просто перестанет быть властью, круг замкнулся. Ефим Хешин пиша: я против отмены санкций, я за усиление санкций на режим кровавого колхозника. Ну, вот бачите, розныя меркаванні, што ў прынцыпе нормально, але у дадзеным выпадку вы правільна задалі пытанне наконт того, што ўсё ж таки на што пагодзіцца, што гатовы заплаціць. Вось калі вернуцца да апытанняў, то я узгадываў уже гэтую лічбу, што толькі 14% з апытаных былі супраць вызвалення палітвязняў вось па тым же самым амерыканскім трэку. Але працягваюцца, там ёсць яшчэ как бы працяг было пытанняў наконт рэпрэсій, і тут пишуць, што калі б рэжым сапраўды дзейнічаў сыходзячы з волі народа, следавала б таксама спыніць рэпрэсіі за ўдзел у пратэстах, дазволіць працу НДА і незалежных СМІ, спыніць міграцыйны крызіс і падтрымку Расіі у вайне. Бо беларусы ў рознай ступені, але падтрымліваюць кожную з гэтых мераў. Так вось, зараз едзе, ну, плануе паехаць на наступным тыдні у Мінск спецпрадстаўнік Трампа па Беларусі Джон Коул. Чакаецца, ужо развагі ідуць пра тое, там колькі соцень чалавек палітвязняў гэтым разам у яго атрымаецца выцягнуць, выгандляваць у Лукашэнкі, і ўзнікае пытанне, якім коштам? Вот у вас ёсць меркаванне все ж таки, што будзе? Ну, я дакладна зразумела не ведаю, вось, але што в прынцыпе на стале з таго, што абяцалася раней, это амбасада. Амбасада і можа нават амбасадар. Ну, бо што тычыцца санкцыяў, я не магу сказаць, што я вот ідэальна ведаю іх структуру. Магчыма, там былі нейкія санкцыі, скажам, на банкі, на фінансавыя аперацыі. Это таксама важна. Магчыма, там былі другасныя санкцыі, бо другасныя санкцыі это якраз, конечно, называется фішка амерыканцаў, а не это адні, мне здаецца, толькі рабілі. І яны могуць зараз, так сказать, в этом штосьці саступіць. Ну вот мне здаецца, вот эти как бы вот эти две позиции галоўныя, которые яны могли бы саступіць, але вот як у вас Паньковскі казаў, что народ не спешайтеся і не прымайце рашэння, не изображайте себе Коула. Вось. Что американцы готовы соступить, ну, это секрет, это, так сказать, сюрприз для нас, для всех, и, магчыма, для Лукашэнкі таксама. Вось. Але, ведаеце, я хотел бы крышачку адрэагаваць вот на папярэднюю реплику, калі человек кажа, ну, так вот, глядзіце, люди ж кажуць супраць ядерной зброі, супраць там войны в Украине, а Лукашенко вот не слухае народ. Окей, добре. А там вот вы, здаецца, агучвалі лічбу, что за санкции, там умацаванне санкций, только 14%. А эта лічба до чагосьці Тихановскую обовязывает? Как-то ее строить политику? Нет? Ну так и Лукашенко тогда не. Политик не обязаны просто, так сказать, покорливо идти за лічбами опытаний. Ни такие политик, ни оппозиционный, ни, так сказать, той, который про владе. Ну, такие политики вот люди. Вот. Спадар Юрый, вось вы ўзгадалі папярэднія цыклы, той же самы 16-й год, калі былі ўжо канчаткова адышлі ў нябыт санкцыі, накладзеныя яшчэ па выніках 10-го года. Можна прыгадваць і іншыя вось гэтыя электаральна-санкцыйныя цыклы. І нема такого ўражання, што вось мы ізноўку зараз вось гэтымі падзеямі паступова вяртаемся на гэтую цыклічнасць.
цыклічнасць, то есть мы заходзім зараз на новы цыкл пачалі, што вось зараз все ж таки дзякуючы амерыканцам пачаліся перамовы, пачаліся вызваленні і ізноў вот это вот заход на новое кола гэтага цыклу. Праўда, з улікам таго, што калі раней как бы вот было пэўная колькасць палітвязняў, там 7, 10, 15, іх вызвалілі і ўсё. Ну, дзе-то там, безумоўна, рэпрэсіі фонам такія яны працягваліся, але ўжо незначныя, на якія ўжо ніхто не звяртаў увагі. Зараз мы маем іншую сітуацыю. Вызваляюць, садзяцца новыя. Вы ўзгадалі это сапраўды і справу таго ж самага Олега Хаменкі і былых рэдактароў «Інэкспрэс», і справу кнігавыдаўцоў, і справа Дабравольскага і ўсё астатняе. То бок сніжэння ніякага няма. Мы заходзім на новы кол, але такое адчуванне, што ну на неяк вот палёгкі нейкага такого вяртання да нібыта нармальнасці гэтым разам не будзе. Ну, это вельмі такое, я б сказаў, глыбокае, ведаеце, пытанне. Тым сэнсе, што калі апісваць вот цяперашнюю сітуацыю канкрэтную, да, то никакого заходу пакуль увогуле няма па сутнасці, па вялікім рахунку. Ну так, ёсць пэўныя саступкі, все ж таки там мінулым годзе 342 чалавекі вот вызвалілі, вызваленні працягваюцца, хутчэй за ўсё яны і будуць працягвацца, магчыма, вот кол прыедзе, яшчэ там некалькі сотняў чалавек. Але казаць нават пра адлігу не трэба, дарэчы, блытаць. Адліга – это не весна. Адліга – это послабленне. Адліга – это як бы расцісканне крышачку як бы абцугоў. І гэта, калі адбываецца, то так вельмі як бы трошачку, і з аднаго боку іх расціскаюць, з другого боку працягваюць ціск. Але вот ваше пытанне, мне здаецца, вельмі слушнае, важнае, такое глыбокае. А калі будзе? Вот, допустим, Лукашенко, так сказать, там его кто-то пераканае, он сам придет, окей, не будем больше сажать, вот спынем. И тады сапраўды грамадства зойдзе яшчэ раз на этот цикл, як пасля 16-го года. Нікога не сажаюць, палітвязняў няма, грамадства крышачку, так сказать, с плечи расправляе и далей. А вот тут складанае пытанне. Тому что грамадство с расправленными плечима як бы прынамсі 2 разы прымала рашэнне. І я бы сказаў, менавіта грамадства. Ну, раз так, значит, эту кепскую ўладу надо скинуть. И яно ідзе на штурм. А ўлада оказывается довольно моцнай. И она отбивает штурм. И злаживая абсолютно жахливую зверскую реакцию. И вот тут пытанне, а ці магчыма вот этот цикл сломать? Магчыма, что да, вот мы как бы набыли эти частки свободы, и не шмат свободы, это не свобода, это полегки. И далей пойдем эволюционным шляхом. Мы не будем штурмовать этот, так сказать, Зимний палац, мы не будем спрабаваць зрынуть эту ўладу, а будем спрабаваць вот в новых, больш вольных умовах як бы існаваць з ёй, ну, прынамсі, до смерти, до сыходу Лукашэнкі, а там бачна будзе. Вот я не упэўнены, дарэчы, што грамадства так вырашыць. Прычым з двух бакоў. І тыя, і тыя. І тыя зразумеюць, што нельга жыць у мінулым, і іншы бок, калі вот больш крышачку свабоды, скажа, да, нам больш свабоды, но не варта выкарыстоўваць эту свабоду для зрынання, таму што можа паўтарыцца 20-й год з его вынікамі. Но это грамадство вырашае. Это вот як бы это не просты выбор. Ёсць вельмі шмат аргументаў для таго, каб так не рабіць. Колькі людзей пасажаны, колькі людзей пацярпелыя, у колькіх людзей, ну просто тупо кажучы, просто прага помсты, акрамя всего іншага і помсты.
и ненависти, и непринятия вот этого всего. Это не просто пераадолець. Адбудзецца это не ведаю. Но калі адбудзецца, то это будзе не заход на этот цикл тады. Ну і ўсё ж таки да, тут як мне падаецца яшчэ фактор, як бы это банальна не гучала, але фактор войны таксама мае уплыў у тым сэнсе, што шмат людзей как бы у тым ці іншым ключы, але у тым ці іншым статусе, але прайшло праз гэтую вайну. Гэта і добраахвотнікі, гэта і валанцёры, гэта і тыя, хто бачыў это ўсё на свае вочы, і тыя, хто разумее, што рэжым далучыўся да того, что адбывалася, і гэта безумоўна вот накладаецца на ваши словы про тое, что помста, а калі вот кажам про помсту, а калі ты яшчэ і навучыўся як можна адпомсціць са зброю ў руках, тут шмат розных таких чыннікаў. Але мне больш цікава ўсё ж таки вот ваше адчуванне і аналіз, найперш безумоўна аналіз, что ў Еўропе, вот ці бачна, што яна ну как бы ну пачынае хотя бы так вочы скашваць у бок того, что ну можа быть там вот ляжыць такі старонка, якую можна перагарнуць, ці там я не ведаю с новая дактрына палітыкі адносна Беларусі, і уже пачынаюць туды паглядаць, ці не, ці ўсё ж таки прынцыпова глядзяць, мы умовы паставілі, калі ласка выконваеце, тады пра нешта гаворым. Ну, я сказал бы так, что пакуль на палітычным ўзроўні, на ўзроўні палітыкаў, на ўзроўні асобаў, якія прымаюць рашэнне, зменаў гэтай пазіцыі не назіраецца. Пазіцыя абсолютно цвёрдая, дакладная, что вот ёсць тры ўмовы, Беларусь саўдзельнічае ў вайне, і пакуль як бы вот прынцыповыя пытанні не вырашаны, няма пра што размаўляць. Але мы бачым, што пэўныя як бы рухі, зрухі, ну яны ўсё ж таки адбываюцца, но пакуль на ўзроўні асобных галасоў, асобных палітыкаў, на ўзроўні экспертаў, на ўзроўні вот нейкіх паездак таких пілотных, так бы мовіць, чэрпаў дыпламатаў, вот скажем, нямецкага дыпламата, французскага дыпламата, вот яны прыязджаюць у Мінск, размаўляюць пра штосьці. Пакуль толькі вот на такім ўзроўні. Зменіцца ці зменіцца это, я не ведаю, можа быць і не. Бачыце, узнікаюць розныя перашкоды, увогуле з Беларусю ніяк не звязаныя. Напрыклад, вот рыхтавалі 20-й пакет санкцый адносна Беларусі і России. Да, гадавіны, все, так сказать, чтобы зрабіць такі сімвол істотны. А тут вступает Орбан, у него свои там конфликты с Украиной, и он кажет, нет, блок. У нас врэшце, кажа ён, еўразвяз, павінен быць кансенсус, ну вот, пакета нема. Пакета нема зусім не таму, што нехта ў развязе вырашыў, давайте мы зменім палітыку адносна Беларусі. Ну вот она в этом фрагменте змянілася. Вось. А што тычыцца, дарэчы, вот то, што вы сказалі, Украіна, цікавая, дарэчы, з'ява, можа быць, вы звярнулі ўвагу, учора Верховная Рада прыняла рашэнне, зварот да еўразвязу. Сэнс такі: спыніце увогуле у ноль весь гандаль і з Беларусю, і з Расіяй. Дарэчы, цікавае галасаванне. Некалькі чалавек не паўдзельнічалі, но з тых, хто ўдзельнічаў, ніводнага голасу супраць, ніводнага голасу устрымаўшыся. Все, хто галасаваў, галасавалі за. Я не ведаю, наколькі вот такая пазіцыя, скажем, блізкая еўразвязу. І, дарэчы, беларускім дэмакратычным сілам. Увогуле ніякага гандлю. А умоўна кажуць, там, я не ведаю, лекі, которые імпартуюцца ў Беларусь. Я разумею украінцаў, я разумею іх логіку, як яны бачаць. Все, любой гандаль – это падтрымка рэжыму і это падтрымка вайны. Так можна на это паглядзець. Ці глядзяць так у еўразвязе, я не ведаю. Ці глядзяць так беларускія дэмакратычныя сілы, я не ведаю.
Ну вот як бы вот это некая такая выразная пазіцыя, вельмі паслядоўная, варта сказаць, пазіцыя. Вось, але я не ўпэўнены, што яна, напрыклад, падзяляецца еўразвязам. І там, дарэчы, і вот я звяртаў у сваіх матэрыялах увагу, і украінскія парламентары, там была такая падрыхтаваная даведачка, што так, гандаль Беларусі з еўразвязам абрынуўся фактычна за гэтыя 4 гады. А ведаеце, хто асноўныя гандлёвыя партнеры Беларусі застаюцца все ж таки? Польша, Літва, Латвія. Ты, хто больш за ўсё кажуць пра санкцыі, а хто больш гандлюе? А яны ж. Так спыніце, зрабіце 0, ввогуле никакой. А нет, а чаму? Ну, зразумела чаму, таму што 20 баксаў ёсць 20 баксаў. С аднаго боку, з другого боку, вось вы кажаце, я не ведаю, якая пазіцыя еўразвяза. Слухайце, ну вот калі Еўропа пачала, там скажем, выстаўляць Трампу там как бы, ну, такія прэтэнзіі, чаму ты санкцыі супраць Расіі не ўводзіш, на што Трамп адказаў: а што вы у Расіі да гэтага часу купляеце нафту і газ? І как-то Еўропа і здулась. А калі паглядзець лічбы, то вот яны менш дапамогі даюць Украіне, чым выдаткоўваюць грошы і аплачваюць паслугі Расіі па нафце і газе. Так это вот пра вайна канкрэтны, вось агрэсар ёсць. Ну і тут вось суагрэсар, і безумоўна можна заклікаць, ну але наколькі гэта будзе пачута, калі нават Трампа не пачулі і зрабілі ўсё адно по-свойму. Ну тут да, конечно, пазіцыя зразумела. Ну ведаеце, тут я думаю, што ў значнай ступені все ж таки як бы гэтыя санкцыі, іх захавання, іх нават умацавання, это такое, ведаеце, як бы сказаць, палітыка алібі. Вот ёсць вайна, Беларусь у ёй удзельнічае. Мы ж павінны что-то рабіць. Мы ж павінны як бы рабіць нейкія крокі, каб вот абмяжоўваць удзел Беларусі у гэтай вайне. Ці прыводзяць гэтыя крокі да змены паводзінаў Беларусі? А это другое пытанне. Это другаснае пытанне. Вот ведаеце, я вывучаў дадзеныя як бы статыстыкі беларускай і Еўрастата. За 4 гады, з 21 по 25 год, вот, по самые апошнія дадзеныя, беларускі экспорт в еўразвяз тавараў знізіўся ў 14 разоў, з 10,7 мільярдаў до 400 мільёнаў долараў. Это ввогуле, это копейки. Это уже вельмі не шмат. Паводзіны Беларусі не змяніліся, паводзіны Лукашэнкі не змяніліся. Так узнікае пытанне, ну добра, збілі до 400 мільёнаў, а калі саб'ют до 40, то что, Лукашенко складзе лапки, скажа, ну все, я проиграл? Да, і яшчэ цікавая лічба. А экспорт во весь свет, як быў 40 мільярдаў долараў, так и застаўся. Весь этот экспорт, который шел в Европу, он переключился на Россию, на Китай, на Узбекистан, на я не ведаю, Саудовскую Аравию, там, на Гваделупу, ну кого зовут? Но все рассовали, все раскидали, и теперь экспорт в еврозвяз 1% от всего экспорта. И до чего разговоры? Тисните Лукашенко далей. Ну хорошо, вы отберете у него еще 1%. И что? И он встанет на колени, правда? И вы этого чакаете реально? Или это так? Ну, надо же что-то робить. И мы робим. Ну, вот. Ну хорошо. Ну, робите. Молодцы. Добрый. Ну і на завяршэнне мяне трошечку как бы так, ну, насмешыла, можа быть, нават так, такая крыўда, якую выказаў міністр замежных спраў Рыжанкоў у бок Еўросаюза пасля вось апошняга вызвалення, так по гуманітарнаму трэку, як яны гэта называюць, калі 18 чалавек зараз вызвалілі, з іх нібыта 15 палітвязняў, ну там 11 жанчынаў і гэтак далей. Хто гэта, ці сапраўды
сапраўды гэта так, невядома, бо імёны не называюцца, але Ражэнкоў потым выйшаў і там да Еўросаюза сказаў, что-то я не бачыў нейкай вот такой удзячнасці, нейкай вот рэакцыі нармальнай на вот тое, што мы зрабілі. Вот варта здзіўляцца такому паводзінаму, ці это адмыслова так закінула, і ці яны сапраўды разлічвалі, што еўразвяз там павінен зараз, я не ведаю, што там пляскаць у далоні, раскідываць цукеркі у бок беларускай мяжы, ці што рабіць? Не, ну, я думаю, что это чисто риторика, и в основном нават риторика это что называется, слухачоў БТ, что вот, мовляў, какой кепскі еўразвяз, як бы мовіць, не шчыры, не... Трамп-то хороший, а эти вот такие кепские. Вот. Это как бы убудовывается в этот агульный нарратив. Я не думаю, что спадар Ражэнкоў реально различивая на то, что вот там в Брюсселе послухают, Ражэнкоў сказал, нам так соромно, вот так, такой жах, как же мы, где мы, так сказать. Вот. Я думаю, что это вот, я кажу, для своих, и причем таких не самых, может быть, как сказано, писаний простых и не книжных. Вот. Але я думаю, что параллельно, зразумела, ідзе і сур'ёзная ідэалогія. Напрыклад, вы памятаеце, некалькі месяцаў таму амбасадару у Ватыкане, былому намесніку міністра Юрию Амбразевичу было дано заданне, так бы мовіць, объезжать европейские столицы, размаўляць з імі, что-то прапаноўваць ім. Вот там, я думаю, размова может быть больше серьезная. Ну и вот эти эмиссары приезжали там и из МЗС Німеччыны, из МЗС Франции. То есть там пэўны гандаль ідзе, штосьці прапаноўваюць, штосьці з другого боку гавораць, что, ну, слухайце, вот вы павінны рабіць тое там. Вот. Так что я не думаю, что вот эта заява, так сказать, что Ражэнкоў думал, что ён своим, так сказать, красамоўствам уразіць европейцев, они скажут, да как же ж мы так, это Ражэнкоў вот так не падабает, так соромно перед Ражэнковым, просто жах. Ну, я не думаю, что он на это различил. Добра, дзякую вялікі, спадар Юры, што знайшлі час, трэба развітвацца, на жаль. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў палітычны аглядальнік Радыё Свабода Юры Дракахруста. Подписывайтеся на яго сацыяльныя сеткі, тэлеграм-канал, спасылачка ёсць у нас у апісанні. Ну і, безумоўна, глядзіце яго на YouTube-канале Радыё Свабоды, Пік Свабоды. Ну і не забывайце подписывацца на YouTube-канал Еўрарадыё. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дякую, да пабачэння.